Надышоў снежань, час чараўніцтваў, цудаў і ўсяго самага добрага. Як выдатна зараз сядзець і слухаць добрыя дзіўныя казкі. Так што хутчэй знаходзьце самае ўтульнае месца ў хаце і слухайце уважліва. Добры вечар, мае даражэнькія. Сёння я раскажу вам казку Шарля Перро «Чырвоная шапачка». Жила-была у адной вёсцы маленькая дзяўчынка. Такая прыгожая, што прыгажэйшай за яе на свеце не было. Маці яе вельмі любіла, а бабуля яшчэ больш. У дзень нараджэння ўнучкі падарыла ёй бабуля чырвоную шапачку. З таго часу дзяўчынка ўсюды хадзіла ў сваёй новай цудоўнай чырвонай шапачцы. Суседзі так пра яе гаварылі: «О, вунь, чырвоная шапачка ідзе». Аднойчы спякла мама піражок і сказала дачцэ: «Схадзі ты, чырвоная шапачка, да бабулі, занясі ёй гэты піражок і гарнушак масла, ты даведайся, ці здаровая яна». Сабралася чырвоная шапачка і пайшла да бабулі ў суседнюю вёску. Ідзе яна лесам, а насустрач ёй шэры воўк. І дужа захацелася яму з'есці чырвоную шапачку, ды толькі не асмельваўся ён. Дзесьці непадалёку стукалі сякерамі дрывасекі. Аблізнуўся воўк і пытаецца ў дзяўчынкі: «Куды ты ідзеш, чырвоная шапачка?» А чырвоная шапачка яшчэ не ведала, як гэта небяспечна спыняцца ў лесе і размаўляць з ваўком. Павіталася яна з ваўком і кажа: «Я іду да бабулі і нясу ёй вось гэты піражок і гарнушак масла». «А ці далёка жыве твая бабуля?» – пытаецца воўк. «О, даволі далёка», – адказвае чырвоная шапачка. «Вунь у той вёсачцы за млынам, у першай хатцы з краю». «Добра», – кажа воўк, – «мне таксама хочацца наведаць тваю бабулю. Я па гэтай дарозе пайду, а ты ідзі па той. Паглядзім, хто з нас хутчэй прыйдзе». Сказаў гэта воўк і пабег з усіх ног па самай кароткай дарожцы. А чырвоная шапачка пайшла па самай доўгай дарозе. Ішла яна, не спяшалася, час ад часу спынялася, кветкі рвала і збірала ў букет. Не паспела яна яшчэ да млына дайсці, а воўк тым часам прыбег да бабулінай хаты і стукаецца ў дзверы. Стук-стук. «А хто там?» – пытаецца бабуля. «Гэта я, унучка ваша, чырвоная шапачка», – адказвае воўк тоненькім голасам. «Я да вас у госці прыйшла, піражок прынесла і гарнушак масла». А бабуля якраз хворая была, ляжала ў ложку. Яна падумала, што гэта і праўда чырвоная шапачка, ну і крыкнула: «Шмаргані за вяровачку, дзіцятка маё, дзверы і адчыняцца». Воўк шмаргануў за вяровачку, дзверы адчыніліся. Кінуўся воўк на бабулю і зараз жа праглынуў яе. Ён быў дужа галодны, бо 3 дні нічога не еў. Потым зачыніў дзверы, улёгся ў бабулін ложак і пачаў чакаць чырвоную шапачку. Неўзабаве яна прыйшла і пастукала. Стук-стук. «Хто там?» – пытаецца воўк. А голас у яго грубы, хрыплы. Чырвоная шапачка спалохалася спачатку, але потым падумала, што бабуля ахрыпла ад прастуды, і таму у яе такі голас. «Гэта я, унучка ваша, – кажа чырвоная шапачка, – прынесла вам піражок і гарнушак масла». Воўк адкашляўся і сказаў тоненька: «Шмаргані за вяровачку, дзіцятка маё, дзверы і адчыняцца». Чырвоная шапачка шмарганула за вяровачку, дзверы адчыніліся. Зайшла дзяўчынка ў дамок, а воўк схаваўся пад коўдру і кажа: «Пакладзі, унучка, піражок на стол, гарнушак на паліцу пастаў, а сама прыляж побач са мной. Ты, мусіць, вельмі стамілася». Чырвоная шапачка легла побач з ваўком і пытаецца: «Бабулечка, а чаму ў цябе такія вялікія рукі? А гэта каб мацней цябе абняць, дзіцятка маё». «Бабулечка, а чаму ў цябе такія вялікія вушы? А гэта каб лепш чуць цябе, дзіцятка маё».
Бабулечка, чаму ў цябе такія вялікія вочы? Каб лепш бачыць, дзіцятка маё. Бабулечка, а чаму ў цябе такія вялікія зубы? А гэта, каб хутчэй з'есці цябе, дзіцятка маё. Не паспела чырвоная шапачка і войкнуць, як люты воўк накінуўся на яе і праглынуў разам з чаравічкамі і чырвонай шапачкай. Але на вялікае шчасце ў гэты самы час міма хаткі праходзілі дрывасекі з сякерамі на плячах. Пачулі яны шум, убеглі ў хатку і забілі ваўка. А пасля распаролі яму жывот, і адтуда выйшла чырвоная шапачка, а з ёй бабуля, абедзве цэлыя, нібы нічога і не здарылася. Ну вось, для чырвонай шапачкі ўсё скончылася добра, але калі б яна памятала, што не трэба размаўляць з незнаёмымі людзьмі і уж тым больш расказваць ім пра сябе і сваю сям'ю, тады б і не прыйшлося дрывасекам ратаваць дзяўчынку. А як яшчэ трэба сябе паводзіць, каб нічога дрэннага не здарылася? Абавязкова раскажыце бацькам перад сном усе правілы, якія вы ведаеце. А мы з вамі убачымся заўтра. Дабранач, мае даражэнькія. Сябры, калі вам спадабалася казка, падпісвайцеся на наш канал, стаўце лайкі і дзяліцеся казкамі з іншымі. Падзякаваць за праект ды зрабіць добрую справу можна, ахвяраваўшы Беларускі фонд культурнай салідарнасці па спасылцы ў апісанні да гэтага відэа. Усе грошы пойдуць на падтрымку беларускіх культурных дзеячоў ды іх новыя праекты.